Прывітанне, даражэнькія. Вы думаеце, я ў пустыні Сахара? Не, я недалёка ад Варшавы. І зараз раскажу пра гэта цікавае месца. Люцікоўска-мастоўскія дзюны ўтварыліся дзякуючы моцным вятрам, якія 12-15 тысяч гадоў назад перанеслі вялікую масу пяску. Так з'явіліся хвалістыя пагоркі, падобныя да барскіх берагавых дзюн, але размешчаны ў глыбіні кантынента. Люцікоўска-мастоўскія дзюны маюць перапад вышынь да 25 метраў і займаюць плошчу каля 400 гектараў. Гэтыя пясчаныя пагоркі пакрыты хваёвымі і бярозавымі лясамі. Ёсць тут і сухія пясчаныя лугі з ядлаўцом і верашчатнікі. Вялікі пажар 1993 года знішчыў лес, які пакрываў пагоркі, але ён хутка аднавіўся, заставіўшы адкрытымі для ўздзеяння ветру схілы, дзе і працягваецца працэс выдзьмывання пяску. Гэта стварае такі своеасаблівы і нязвыклы для Польшчы ландшафт. Шпацыр па пясчаных сцежках у цішы і спакоі, з пахам лесу і кветак – гэта незвычайны досвед, які нагадвае, што і на раўніннай Мазовіі можна сустрэць сапраўдную дзікую прыроду. А знаходзіцца дзюны недалёка ад Варшавы, ў 40 хвілінах каля чыгуначнай станцыі Мастоўка. Дарэчы, калі збярэцеся на гэтыя дзюны ў Мастоўку, то не забывайце ўзяць ваду. Тут, як у сапраўднай пустыні, вады вы не знойдзеце.